Як то кажуць, hello world, але я не праграміст, пагэтуль усім прывітанне, з вами Янка. І вось на такую тэму сённяшняе відэа. Ці бывае у вас такое, што вы нешта прыдбалі, пакарысталіся гэтым пэўны час, а потым такія сядзіце і не разумееце, а навошта я гэта прыдбаў? Вось у мяне такое здарылася нядаўна. Прыдбаў я себе пад Новы год трохасевы стабілізатор для айфона. Ну гэта такі китайский, але прикольный. У карыстанні у меня iPhone 12 Pro, але з недаўніх пор я свой відэаблог у TikTok, у Instagram і YouTube Shorts вяду на Canon 700D, якая зараз мяне здымае. У чым справа? Вось гэты стабілізатор, трохасівы. Здавалася бы, нацепі телефон і здымай на яго файныя відэа, файныя пралёты. Я схадзіў з ім у такую одну сур'ёзную здымку. Вось, здымаў я каляду на сваёй працы. Але што я хочу вам сказаць? Каб спачатку замацаваць телефон на стабілізатары, трэба, хвілін 5 мінімум, каб адстроіць гарызонт і вертыкаль, то бок ось X, ось Y, гэта ўсё трэба адладзіць. Па-другае, да, тут файныя кнопачкі, файнае кіраванне, ты можаш павернуць улева, павернуць управа, уверх, уніз, але мяне за такое пытанне ўзнікла, а ці так часто у мяне такія здымкі ўзнікаюць, дзе трэба выкарыстоўваць стабілізатары. Лягчэй і хутчэй узяць телефон з кішэні, зняць што-небудзь і ўсё, таму што на айфоне стабілізацыя відэа даволі файная. Але вось он у мяне ёсць, я не тое, чтобы шкадую аб яго прыдбанні, таму што ён не вельмі дарагі, пакуль прымяніць яго нідзе не магу і ўзнікае пытанне, а навошта я яго прыдбаў? Пагэтуль вось такія справы, а вы, калі ласка, напішыце ў каментары, якія рэчы вы прыдбалі і з цягам часу зразумелі, што навошта вы гэта прыдбалі. А таксама афармляйце падпіску на мой тэлеграм-канал, ну і ўсім да пабачэння.